Добрый вечер, шановные телеглядачи. Мы рады зноў сустрэцца з вами у телекавярні «Вечерний Витебск». Всім добрий вечір. Добрый вечер. Сержук рады бачыць цябе, рады бачыць побач, калі побач, як заўжды, так то. Прадстаўляем адразу гасцей, конечно ж. Гэта Владимир Дрыдрожак і Глеб Якушаў, музыкі, і Уладзь у нас яшчэ не толькі музыка, яшчэ і музыка-рамеснік. І адразу будзе у нас такое пытанне. Можна я забяру вось гэты цуд? Можно, конечно. Ой, мы уже тут подрыхтовались. Палочки. Так. Все. Наша, так? Наша. Пачнем вось з гэтага цудоўнага інструмента, на якім нават арнамент, які у нас на логатыпе нашай радыёкампаніі, так? І Іван можа паспрабаваць уже адразу граць. Як называецца гэты інструмент? Што за звер такі прыемны, мілагучны? Адкуль ён, што ён? У гэтага інструмент насамрэч некалькі назваў. Гэта глюкафон. Вось, некаторыя смеюцца, але насамрэч гэта з нямецкай мовы. Там, здаецца, у нямецкай мове ці то глюкін, ці то глюк, гэта шчасце, здаецца. Вось. І таму другая яго назва – барабан шчасця. Ну, ці па-ангельску ўжо хэпі-драм, так? Так. Вось. Але насамрэч ёсць назва яшчэ пялёстка барабан, стил-пен, і там яшчэ некалькі назваў, ну, яны, ў прынцыпе, сінанімічныя. Вось. Ну, мне больш падабаецца варыянт пра барабан шчасця, таму што калі вось гэта робіш, вельмі Шчаслівы становіцца. Ну, есть такое. Я так разумею, пялёсткавы, таму што вось гэтыя, так, а штукі называюцца пялёсткамі. Ну, так, іх можна называць язычкамі альбо пялёсткамі, вось, тут залежыць ад выбару. І адрозніваецца гук. Вось, напрыклад. Так. Гэта нейкія ноты. Я так разумею, гадзіну, я так разумею, Іван просто будзе зараз. Я магу стаяць вось так. Паколькі я сам музыка, то я зразумела, што стараюся настроіць свой інструмент дакладна, каб мы маглі граць з Глебам. Вось, таму што Глеб грае на духавых інструментах, і таму вельмі важна, каб дакладны быў строй. І ён грае па нотах. Ну, як бы... Так. Хто ж ведае? Ну так, ён мне просто... Тое, што ноты не расказваць, гэта яшчэ не факт. Граць мее толькі ён, а там хто ж ведае? Вось, і, канешне ж, калі я вырабляю свае інструменты, у прынцыпе, я стараюсь, каб яны строілі дакладна, і можна было з кімсьці імправізаваць. Вось, ну, і аднаму зразумела, што, але ёсць і паніжаныя строі там, таму што, ну, не абавязкова граць з кімсьці, альбо граць у такім агульнапрынятым зараз у сучаснасці строі. Вось, ёсць і паніжаныя строі, так званы вердзіўскі, але вось зараз мы не будзем паглыбляцца. Вось, ну, я сам музыка, я і флейты вось вырабляю, таму, ну, і сам граю, спяваю, таму для мяне важна, каб, скажем так, можна было музыкаваць, а не проста гэта было там упрыгажэнне інтэр'еру, напрыклад. Ну, але камусьці ён і для прыгажосці проста можа паставіць. Ну так, у яго, канешне, падвоеная функцыя, але, ну, асноўная, ну, паколькі я музыка, то для мяне асноўная, каб быў гук. Але, ну, прыгажосць, канешне, вось, і калі мяне вось Сяржук запрасіў на перадачу, я ў застаўцы ўбачыў сімвол беларускі і вось вырашыў таксама зрабіць. Ну, я часам раблю і ў беларускім стылі, таму што я, канешне ж, хачу, каб гэта стаў нацыянальны беларускі інструмент. Вось. Ну, і, вядома, я прыўношу туды беларускі арнамент і сімволі, вось, старажытныя. А сыграць на ім можна што заўгодна, любую мелодыю? Ну, вось тут ёсць нюанс, скажем так. Зноў ужо. Тут стрымлівай мяне. Дзепеш-мод ужо нейк. Не, у траве сядзеў конік, але не атрымліваецца. Не атрымліваецца. Ну, у гэтага інструмента ёсць шмат асаблівасцяў, і адна з іх гэта тое, што ён, у прынцыпе, першапачаткова гучыць вельмі суладна, і куды б вы не грукнулі, то ён паўсюль будзе гучэць. І адначасова, калі вы грукнулі ў адну ноту, то заводзяцца так ці інакш і астатнія. Таму ён першапачаткова зроблены так, ну, калі, скажем так, майстар стараўся, я па сябе, то, ў прынцыпе, ён не павінен так гучаць увесь, як бы, куды б ты не стукнуў. Вось, неяк так.
Хаця атрымліваецца так, што на ім можа граць абсалютна любы чалавек, які нават не мае нейкай музычнай адукацыі, то можна вось... Так. Гэты інструмент, ён як бы на ім можа граць і прафесіянал, і ў гурце. Я і для гуртоў таксама, у тым ліку і для беларускіх вырабляў, і для музыкаў. То бок гэта можна як калектыўнае музыкаванне, і запіс, і прафесійныя выступы на сцэне, так і проста для сябе. Вось, і дзеці граюць, і ўсе. Ён развівае інтуіцыю, слых, пачуццё рытму, бо як бы, насамрэч, у музычных школах у нашых, на жаль, асабліва не вучыць імправізацыю, наколькі я чуў. Вось Глеб вучыўся, таму ён можа пра гэта распавесці. А каб любы чалавек мог вось так проста судакрануцца са светам музыкі і адчуць на сабе вібрацыі лёгка, там, не... Конечно, можно раскритиковать и сказать, что, як это так, человек там 10 год ці 20 там не вучыўся граць на скрипцы і раялі, але ён ужо грае. Скажем так, калі у чалавека няма такой матывацыі, вось, але яму хочацца судакрануцца з музыкай, то гэты інструмент цудоўна для гэтага пасуе. Мне здаецца, што пасля сённяшняй праграмы у нас з табой, Сяржук, з'явяцца новыя мянушкі. Гэта якія? Не будзем ідэі даваць. Глеб, адкажыце, калі ласка, вось для вас гэты інструмент, ён дапаўняе вашу флейту ці наадварот, ваша флейта дапаўняе люкафон? Так, хто займае з іх нейкую такую позицию лидера? Кто галоўны в нашем оркестре? Мы стараемся на самом деле чередоваться, чтобы не было кого-то одного, поэтому делаем и вставки для соло, конкретно глюкофона, а флейты, скажем, они украшают, делают украшения. Но тут важность в том, что не для всех флейтов подходит вот это звучание. То есть мы подбираем специально флейты, которые именно гармонизируются вот под эти звуки. Вот, допустим... не под кожную еще можно? Так. Теоретично можна граць з якой заўгодна флейтай, але мы калі пачалі эксперыментаваць, вось Глеб, напрыклад, спрабаваў граць на класічнай флейце, металічнай, і мы зразумелі, што гэта не той тэмбр, які добра спалучаецца. Таму мы, вось, калі мы паспрабавалі з індыйскай флейтай, менавіта з гэтай, бо таксама не ўсі, нават калі танальнасці, это патрэбна падбіраць, вось. Можа, Глеб штосьці пра гэта скажа. Да, строй, естественно, строй у глюкофона делает мастер, выбирает, то есть он заранее будет играть в том строе, который задуман изначально. Поэтому, естественно, инструмент тоже должен в этом строе подходить. Классические инструменты все будут играть, поскольку там темперированный строй, он любую тональность может сыграть, а вот уже этнические, там надо уже на слух подбирать. На слух, на вуз. Да. Владимир, скажи, калі ласка, гэты інструмент увогуле ён сучасны, ці гэта з глыбі вякоў некую? Ці гэта нешта футурыстычнае? Так, можа, хто-небудзь такое нават бачыў у небе? Не будзем распаўсюджвацца пра гэта. Панесла ўжо. Насамрэч, вельмі слушнае пытанне, таму што мне самому гэта стало цікава, калі я толькі убачыў гэта, знаўся пра гэты інструмент. Справа ў тым, што гэты інструмент адносіцца да сямейству ідэафонаў, а ідэафон – гэта, скажем так, музычны альбо перкусійны інструмент, у якім крыніцай самога гука, вібрацыі з'яўляецца сам корпус інструмента. То бок, напрыклад, барабан з мембранай альбо струнны інструмент, там, скажем так, чапляеш струну і вібрацыя перадаецца ў корпус, альбо праз мембрану. Вось, таму сямейства ідэафон – гэта і кастанеты, і ксілафон, і піла, бо нават на піле музычна граюць, можаце паглядзець ролікі. Вельмі прыгожы гук. Так, і ёсць, канешне, і шчыпковыя, нават ідэафоны. Гэта, напэўна, калімба, калі я не памыляюся, вось. Але, і гэта... Як калімба? Калімба, так, гэта... Я кажу, я не сцвярджаю, што это таксама сямейства ідэафонаў, але здаецца так, таму што там шчыпкамі гук здабываецца і ён перадаецца ў корпус. Іх з какосаў робяць і з дрэва таксама. Вось, гэты род ідэафонаў, ён існаваў насамрэч са старадаўніх часоў і ў Грэцыі, і, напэўна, ледзь не па ўсім свеце. Вось, у тым ліку, я спадзяюся, і ў нас.
Вось. Просто не захаваліся. Ну, не Ну, ведаю, гэта можа так, быць. ідыафоны. А, і вось Вы не памыліліся. Рейнстик гэта таксама ідыафон. Ну, Рейнстик это посох дажу, я, на жаль, з сабой А, вось не который взял. так- Так, бо я просто не взял з сабой Нахіляєш сёння. і- Так. І пачынаецца дождж. І па- так, пачынаеш Гэта сапраўды От- Потім Град, скончився, дощ. знову нахилив, з іншого боку, все, знову Вось, дощ. град, дождж, усё што заўгодна. Галоўнае своечасова спыніць. А вось і насамрэч ідыафон гэта і вось гэтыя званочкі. Може, скажем, може, Ну так, так. Бо гэта званочкі з аўтэнтычнай шаркуны, здаецца, называецца хамут, які надзяваецца на каня, так? І вось там такі металічны, гэта я з яго зрабіў, вось. І таму гэта таксама можна назваць ідыафонам, бо і званы гэта таксама ідыафон. Таму вось сямейства ідыафонаў і таму, вось каб адказаць на ваше пытанне, у прынцыпе глюкафон лічыцца, што яго вынайшлі толькі у нашым тысячагоддзі, дзесьці там пасля 2000-х. І гэта было, напэўна, ўжо пасля Хэнга. Вось Хэнк гэта такі барабан, так, вялікі. барабан шчасця часта блытаюць з Хэнгам. Насамрэч гук часам вельмі падобны, але это фактычна два розныя інструменты, таму што там рэзануюць зоны метала, а тут рэзануюць языкі, як у дрымбе, напрыклад, беларускі інструмент, альбо варган яго называюць у Расіі, так? Там тут, як і там, рэзануюць язычкі, якія нас, ну, пэўным Вось гэтыя. чынам настроены. Вось, таму можна сказаць, што это сучасны інструмент, і ён так яшчэ містычна выглядае, таму што нагадвае летаючую талету, так? Ну, Сучасны, футурыстычны. Ну, так. А мы можам паказаць адваротны бок ці Можете. Так, Владимир, вы ж адразу раскрыце таямніцу, з чаго гэты цуд? Ці гэта нельга ведаць? Ну, гэта просто А тут не грае. падаюць з неба талеркі, і Всё зразумела. я просто іх падбіраю, вось. А, А насамрэч, калі сур'ёзна, то гэта робіцца звычайна з балонаў, з газавых, альбо з-пад фрэёна. Але фрэён там метал таньшэйшы, таму там крыху іншыя асаблівасці гука. Вось, ну і паколькі балоны з-пад газа ёсць розных памераў, дыаметраў, то, адпаведна, і самі барабаны шчасця атрымліваюцца розныя па памеры і дыаметры. Ну, насамрэч, ёсць шмат варыяцый. Вось там была адтуліна знізу. І насамрэч, я раблю, напрыклад, мадэлі, якія бываюць адтуліны зверху. Так, і там крыху іншы характар гука. Это на аматара. Тут няма такога, што нейкі пастулат, ну, для мяне няма. Я пастаянна эксперыментую, і тут уже індывідуальна. А калі не атрымалася граць вось так і капілачка. Ну так, можна з карбонкай. Ну зараз мы павінны сказаць, што ні ў якім разе не паўтарайце гэта, таму што зараз ёсць жа балон. Не надо. Поеду-ка я да бабулі. Вось, Да бабулі не ў будзем- вёску, і я там стаю Не будзем чапаць бабулю. А можна просто даехаць пакуль што ў музеі гісторыі Зароднаўскага краю да Людмілы Канстанціновны, у яе там ёсць ён такі невялічкі, не такі вялікі, як гэты, але можна паспрабаваць, яна дазваляе. Так, там ёсць у яе адзін з першых маіх глюкафонаў, так што это ўжо і музеі, вось. І яшчэ я хацеў сказаць на ўсялякі выпадак папярэдзіць, што не спрабуйце распілоўваць прапанавы балон, асабліва калі там газ унутры ёсць, ну, карацей, калі ласка, асцярожна. Не будзем. Не, вы таксама. Владзь, а хто замаўляе гэты інструмент у цябе, напрыклад? Ну, гэта хто? Ну, музыкі, зразумела, так? Хто яшчэ, якая катэгорыя людзей? Калекцыянеры ці просто людзі, які там ідуць дзе-небудзь на нейкіх фестывалях? О, прикольная штука, хачу такое. Ведаеце, для мяне гэта стала адкрыццём, але я так заканамернасці і не выявіў для сябе, бо сярод тых людзей, якія прасілі зрабіць для іх глюкафон, былі і дзеці, і іх бацькі, і нават бабулі, дзядулі, там чалавеку, ну, так, з такім спаважным узростам было, напэўна, ўжо больш за 80 гадоў, і вось, і чалавек захацеў сабе інструмент, прычым вось. Я так думаю, што просто ў кожнай сям'і, у кожнага павінен быць свой такі барабан шчасця, і ў бацькі, і ў матулі, і ў дзіця, потым увечары сесці, не?
не за, Ну, у не за принципі, телефонами, ну, да, посидели разом. Ну так, але ў прынцыпе па маіх назіраннях, калі, напрыклад, у людзей з'яўляецца барабан шчасця, тады граюць усе і іх сваякі, і госці, і нават І шчасце сыходзіць, так? суседзі пастаянна гэта чуюць і просяць, а шэ сыграй, шэ сыграй. Так гэта добра, калі нейкая нагода застолля, там, напрыклад, прыйшлі на народзіны, на дзень народзінаў, да, і стол захаваўся цэлы, людзі прыйшлі, пайгралі, так, і не трэба нічога гатаваць. І пра музыку не рыхтаваць стол. спрачаліся. Ну так. Что слухаць? Глеб, адкажыце, калі ласка, а вы умееце граць? Конечно, вы спрабавалі, я разумею, навучыліся? Але засталіся з флейтай. Ну, да, одно время у меня был дома глюкофон, даже, по-моему, несколько у Владимира пробовал. В принципе, действительно, достаточно иметь ритма, чувство ритма, и на нем можно уже играть. Но для меня это скорее был такой инструмент медитации. То есть нужно расслабиться, погрузиться там немножечко в себя, может быть, или наоборот прийти. Ці наадварот паляцець. Да, да, и садишься, берешь, и, в общем, такой эффект магический. Ну, поэтому такой инструмент, можно сказать, немножко с магией, с эффектом. Ну, я думаю, што мы зараз попросім нешта яшчэ зайграць для нашых гледачоў. То трэба вярнуць зараз. І вось Ну, гэта я магу і на адлегласці, Думкай. калі ласка. Які цудоўны магічны інструмент. Можна проста думкай, і ён ужо будзе граць. Ну Ласка. так, насамрэч, гэта вельмі добра вось пасля працы. Ну, у нас такое жыццё вельмі Імклівае. напоўненае стрэсамі, Стрэсы. часцяком. Таму я думаю, што это можа стаць нейкай аддушынай для любога чалавека. Вось, і можна граць і пальцамі таксама, як вы ўжо пачулі, убачылі, так? І некаторыя заглушаць ноты таксама. І тады гук, дарэчы, вось на калімбу падобны да гука калімбы. Вось. І ёсць яшчэ розны строй, розны характар гушання. Ёсць і, дарэчы, скажем так, тыя ж самыя строі, што выкарыстоўваюцца ў хэнгу, так, які швейцарцы вынайшлі. Тыя ж самыя строі часта вельмі добра пасуюць для барабану шчасця. А зараз зайграйце разам з Глебам нам што-небудзь, да? А, зноў? Ну тут было сольна, а зараз ужо ну так. разам.
Дякую. Мне знаешь, што вось гэта нагадала? Ну. Ты калі-небудзь ставіў сабе пытанне, як складаюцца, як атрымліваюцца рынгтоны на тэлефоне? Вось вельмі падобна. Вось гэта першыя рынгтоны такія. Першыя самі. Першыя. Добра. А, Глеб, распавядзіце нам, калі ласка, наколькі мы ўжо з Іваном ведаем, гэта не проста флейта, не беларуская нейкая, так, а індыйская. Так. Распавядзіце нам крыху пра яе, што за цуд і чым адрозніваецца, чым выдзяляеце сярод іншых. Все верно. Ну, это очень древний инструмент. Можно сказать, что отсылки идут еще в религию индуизма, если так конкретно. Вот этот инструмент, который так сейчас выглядит, на самом деле конструкция его появилась не так давно. Его усовершенствовал один мастер, который жил примерно 60 лет назад. Вот. Скажем, до этого были бансури, но их изготавливали из бамбука, который был с коленями, и там были меньше дырочки, и она использовалась больше как народной музыки, то есть при каких-то танцевальных обрядах, ну, наверное, я думаю... ритуальная некая. Так. Но это был больше народный инструмент. Когда же появилась вот эта конструкция, были расширены, во-первых, бамбук был подобран, чтобы он был тонкий и с большой мензурой. Это дало ну, такое сочное звучание, более сильное, скажем. И, скажем, вот эти расширения отверстий дали полутона и вот эти вот, скажем, те ноты, которые не могли брать ранее, стали возможно браться и хроматические ноты, как и на классических любых инструментах. Это позволило стать настоящим классическим инструментом, войти в классическую музыку, допустим, такую как рагга, вот, например. Ну и сейчас, конечно, эту флейту используют многие группы, там и британские, чтобы колорит создать, скажем так. Такі ўжо сусветныя інструменты. Так. І ён все ж таки, ну, ўжо ў сучаснасці яго ўдасканалілі. А я ведаю, што вось гэта дакладна старажытны дудук, так? Дудук, да. Покажите нам дудук. Дудук. Ну, наверное... А дудук, ён же розных памераў можа быць, не? Так, но... Наколькі веду, там ёсць і на такія вялікія вельмі, не? Ці блытую Стандартный до 40 сантиметров изготавливается. Ну, Джован Гаспарян, всемирно известный дудукист, он придумал, изобрел бас-дудук. То есть он еще длиннее, получается, еще диапазон увеличил. Но примерно дудук не изменился. Примерно ученые определили, что не менее 3000 лет этому инструменту, и конструкция по большей части не изменилась. То есть, в принципе, как играли на нем, так играют. Меняются материалы, из которых состоит, но, как говорят, наилучший материал — это какой? Это абрикосовое дерево. Абрикосовое дерево. Докладно не белорусский народный инструмент, як и древо. То есть сам Джован Гаспарян говорил, что пробовал на сливовых, на каких-то из других пород деревьев. Но не именно... смачно. Да, но именно вот абрикос, он дает такое звучание, такой тон, как вот можно услышать у него на концертах. Крыху просто продемонстрировать? Можно. Нават адчыняецца. Пробочка. Колпачок. Довольно непростой в настройке инструмент. Один из самых. Я ведаю, адкуль гэты інструмент. Гэта ж з Нарніі. Ты ведаеш пра Нарнію? Так.
А каб навучыцца граць вось на гэтым інструменце, трэба валодаць класічнай флейтай, а потым ужо спрабаваць ці не? Кожны гэта нешта Ну, конечно, асаблівае? нет. Опять же, как говорят мастера, нужно иметь сердце и душу открытую. Это самое главное, наверное, чтобы освоить этот инструмент. Ну и, Конечно, конечно, кожны, напэўна, інструмент. Ну і лёгкія трэба мець нават моцныя. да, он требует дополнительную опору, ну, скажем, но скорее тут тонкости именно в настройке. То есть очень много есть тонкостей с тростью, как ее размачивать, как ее подготавливать, как подстраивать с помощью хомутка. Вот, то есть А много размачваць, нюансов. прабачце, гэта... Размачивать в воде или дыханием можно. Можно дыханием. А як вы скажыце, як вы адзін аднаго знайшлі, што вось і спалучыліся, так што і музыка як медытацыя у вас, так? А гэта ж трэба яшчэ знайсці па духу такога чалавека, з якім можна было граць. Ну, я насамрэч могу сказать, что это просто нас лёс звёл, потому что был концертный выступ, куда меня запросили пограть песню. А Глеб на той момент граў у імправізацыйным, калі я не памыляюся, не памятаю назву як. Шманджанго? Нет, там у книжной шафе, где мы познакомились. Ну так. Ну, у там книжной был шафе. так імправізацыйны так калектыў, і Да. мы там з ім пазнаёмілись. Просто вось мне вельмі спадабалася, як Глеб грае на флейце. Яму, здаецца, спадабаліся мои песні, і мы дамовіліся паспрабаваць нешта разам. Вось, але потым Глеб з'ехаў, і мы сустрэліся толькі праз некалькі месяцаў ці штосьці там, не? Да, да. Мне очень понравились Владимира песни. У него очень богатый, скажем, песенный репертуар довольно. Вот. Но мы сейчас, конечно, исполняем инструментальную музыку, но вот именно меня песни его зацепили, так сказать, и я подошел и решил, что я обязательно должен быть знаком с этим Што яму человеком. не хапае флейты вось. Да, ну так, я это ему сказал. Усё у вас, Владимир, добра, песні класныя, цудоўныя, але вось флейты вось тут не хапіла крыху. Так было. А вось калі граюць на нейкіх іншых інструментах, адразу зразумела, які настрой. Так, ну, ці гэта нейкая драма, ці гэта нешта бадзёрае, не ведаю, марш нейкі. Ці мінорныя, ці мажорныя. Вось так. А у гэтым выпадку, вось як адчуваеш, як разумееш, так і ёсць, ці можна нават адказаць, што ўся гэтая музыка, яна больш мінорная? Тут, я думаю, часто вызначаецца строем самого хэпі-драма, бо, як я ўжо казаў, гэты строй, гэта мой аўтарскі строй. Я яго неяк зрабіў на падставе кельцкай музыкі, ну, кельцкай гармоніі, як я яе адчуваю. Але насамрэч это не абавязкова ўжо такі кельцкае нешта. Просто я яго як бы так трансфармаваў. А ёсць строй, які вельмі паглыбляюць, там японскі строй акібона, напрыклад, альбо там арабскі строй хіяс, у хэнгах таксама выкарыстоўваецца. Там зусім іншы настрой. Можна пентатонікі строіць, вось, бліжэй да еўрапейскай музыкі, нам звыклыя. Ось, таму тут хутчэй больш вызначаецца ўжо першапачаткова самім строем інструмента, але магчымы варыяцыі па настроі таксама. Тут не без гэтага. Вось як. Добра, вось Глеб нам сказаў, што сустрэліся так, калі Владимир спяваў песню сваю. Мы яшчэ сёння пачуем адну песню. Владимир, вось для вас што ўсё ж такі першасная песня ці інструментальныя кампазіцыі? Ці тут нельга іх проста перакрыжоўваць паміж сабой, і гэта ўсё асобна? Такое вельмі складанае пытанне. Ну, я буду казаць пра сябе, таму што, ну, это ж пра сябе, а потым ужо Глеб, ён сядзіць, усміхаецца, і ён нешта сваё ўжо потым зможа дадаць. Ну, калі проста мы з Глебам занадта шмат паглыбляемся ў інструменталы, і ён мне пастаянна кажа: слухай, ну, мы ж з табой пазнаёміліся, мне спадабаліся твои песні, ну чаму мы пастаянна інструменталы какие-то тут граем? Вось таму, канешне ж, я яму кажу: ну, Глеб, нічога, мы яшчэ вернемся да маіх песняў, ну і мы, канешне ж, разам песні граем. Вось, просто мы вырашылі сёння зрабіць нейкі выбар, каб все у кучу не мешаць, ну, акцэнтаваць нешта інструментальнае. Вось, а асабіста для мяне, як бы я сам спачатку пачаў пісаць вершы, потым вось, взяўся за гітару і нешта пачалося складацца.
Я не ведаю, здаецца, у паэзіі, ну, у вершы, у нейкай, на мою думку, добры верш той, у якім ужо закладзены нейкі рытм альбо нават мелодыя, які добра кладзецца на музыку. Ну, бываюць выключэнні, канешне, вось. Таму яно, здаецца, ўсё знітавана. Вось, датычна паэзіі. Таму я нават не магу сказаць, што для мяне важней, альбо што... І тое, просто што яны жывуць побач. Яно як бы нібыта ў асобных прасторах, але насамрэч яны часта сустракаюцца, і тады атрымліваецца нейкі цуд. Вось. Тут цяжка сказаць. Можа быць, это просто мы іх умоўна раздзялілі, можа быць, яны разам... Я яшчэ сам даследую гэта пытанне. Добра, тут вось ужо сустрэліся, атрымаўся цуд, а зараз давайте паглядзім разам з намі афішу і даведаемся, якія яшчэ цуды чакаюць нас, вас і ўсіх жыхароў і гасцей горада. Витебский районный историко-краеведческий музей приглашает на выставку репродукции картин Николая Рериха «Из древних чудесных камней сложите ступени грядущего». Картины автора украшают галереи по всему миру. Идеи и учения Рериха вдохновляют художников и зрителей и в наши дни. Выставка работает с 10:00. Витебский художественный музей приглашает на выставку «Белорусское искусство конца XVIII – начала XX веков». Посетителей ждут редкие образцы белорусской иконописи, живописи Зарянка, Хруцкого и Жуковского, а также вышивка, гобелены, изделия из налибокского и уречского стекла и фрагменты сульских поясов. Выставка открыта с 10:00. Национальный академический драматический театр имени Якуба Колоса представляет комедию положений «Ищем тенора» по пьесе Кена Людвига в постановке Михаила Краснобаева. Публику ожидает динамичный спектакль со множеством сюжетных поворотов и забавных недоразумений. Начало спектакля в 19:00. Прыгажосць. Дзякуй вялікі. А скажыце,
Ёсць некаторыя музыкі, я ведаю, якія забараняюць катэгарычна дакранацца да іх музычных інструментаў, бо гэта іх энергетыка і нельга дакранацца, але вы нам так спакойна далі глюкафон тут і ўжо тое, што гледачы нашы не бачылі перад праграмай. А што, яго нельга разладзіць, яго нельга сапсаваць, так? Не, я пра тое, што у кожнага інструмента ёсць энергетыка і вельмі так рэвнасна ставіцца да гэтага. Як вось у вас да гэтага? Ну, калі казаць пра сябе, то я не так рыўнасна стаўлюся. У прынцыпе, можа быць, духавыя яны ў гэтым сэнсе, ну, вось як Іван Іванович Кіршук, так? Владзімір адразу здагадаўся пра каго я кажу. Гэта Іван Іванович Кіршук. Ён так, калі пасля канцэрта хтосьці падыходзіць, ён забараняе. Ну так, я проста аднойчы завітаў у лабараторыю яго, вось мы там пазнаёміліся, ён паграў на глюкафонах, вось. І я так хацеў ужо было ўзяць флейту, а ён так куды? Вось, і ў прынцыпе, напэўна, у гэтым ёсць нейкі сэнс, таму што, ну, это нейкая гігіена, нешта індывідуальнае. Можа быць, ён і мае рацыю, вось. Але я в асноўным граю на струнных, вось, спяваю. Ну, правда, што вуснавы гармонік таксама я граю. Вось, ну, мне насамрэч, я так не замарочваюсь, я і духавыя без праблем могу даць паграць, вось. А вось што Глеб думае, я не ведаю. Ну, я, наверное, тоже пока так более лояльно к этому отношусь. Покуль что. Да, но были ситуации, действительно, даже в целях как бы безопасности, вроде даешь какому-то знакомому по дружбе человеку, и потом могут уронить, там, зацепить. Флейта довольно хрупкий инструмент в этом плане, поэтому стараюсь беречь, конечно, беречь и как бы не так, особенно не музыкантам, особенно не музыкантам не давать, да, все верно. Ну вось, напрыклад, дудук, так называўся гэты інструмент. Вось, да. Пазычыш каму-небудзь, а ён як размочыць яго і што потым рабіць? І ўсё. Але вы верыце, што вось гэтыя вашы інструменты духавыя і глюкафон, у тым ліку, што яны маюць канкрэтнае тэрапеўтычнае нейкае ўздзеянне на чалавека? Што гэта не проста музычны інструмент, але ён сапраўды можа, што вось, як Владзімір казаў, што можна ўвечары там сесці з сям'ёй, і гэта сапраўды нейкія вібрацыі вось гэта яны могуць лікаваць. Я думаю, што калі чалавек, ну, калі яму комфортна і добра ў нейкіх вібрацыях, і ён выбраў сабе інструмент менавіта па гэтым крытэры, а не проста таму, што хтосьці так сказаў, альбо там, тады, я думаю, гэта правільны выбар. Ось, ну там шмат спрэчак на гэтую тэму і пра вердзіўскі строй, і усялякае іншае, і пра тое, што нейкая частота адпавядае нейкай чакры ў целе чалавека, энергетычным цэнтры. Я, насамрэч, сам даследую гэтае пытанне, вось, я больш інтуітыўна пакуль што падыходжу, вось, але я не ведаю. Да, можно сказать, что есть. По крайней мере, у нас были некоторые выступления, после которых нам писали люди, что... Як вот, до терапевта сходили. Так, то есть сказали, что почистили мысли, почистили атмосферу, то есть спасибо большое. Очень хочется с вами, в общем, еще раз услышаться, увидеться, в общем. И такие отзывы постоянно после каких-то выступлений. Естественно, это, скажем, концерты такого формата больше, ну, там, скажем, небольшого формата, вот, но он очень востребован, как я понял, потому что очень большой отклик, скажем, и очень тепло люди отзываются постоянно. А вось асабіста для вас нейкі эфект аказвае, вось, калі вы граеце ці калі вы слухаеце інструмент? І калі больш? Ну, я і калі слухаю, і калі граю, ну, ёсць музыка, якую я ўвогуле не магу слухаць, а ёсць, якую шмат разоў магу слухаць. Тут, можа быць, яшчэ розныя перыяды жыцця і розны настрой, я не ведаю нават. З палямі зямлі, можа, нават вось у гэты дзень эта музыка для цябе нешта дае і... А на наступны дзень нават і не заўважыў бы просто, што гэта ёсць такая музыка? Ну, можа быць. Тут цяжка сказаць. Всё індывідуальна, напэўна.
А запрашаюць вось ці вас, Глеб, ці Владзімир, там з глюкафонам ці з дудукам у якасці сесійных музыкаў, так, ну вось беларускія гурты, напрыклад, што яны, канешне, ведаюць, што у вас там свой дуэт ёсць, але ці запрашаюцца, давай там на нашым запісе вот крыху глюкафончыка дадамо ці дудук. Ну, калі казаць пра сябе, то я просто сам глюкафоны вось некалькі год вырабляю і, ну, напэўна, не настолькі шмат людзей яшчэ вось ведае пра гэта. Яны ведаюць як рамесніка, але не як музыку. Ну, як музыку таксама, вось, але ну, мы, в прынцыпе, дзесьці там плюс-мінус год знаёмы з Глебом, іграем, таму ну, мы спадзяемся знайсці там некую сваю аўдыторыю, ну і займацца любімай справай. Вось, і заўжды рады паграць для таго, каму падабаецца то, што мы робім. І таму, ну, я думаю, што у нас будзе, ну, яшчэ будзе цікавае нешта наперадзе. Ну, нам уже цікава. До знакомства с Владимиром я тоже играл в другом коллективе, около 5 лет отыграл. Белорусский коллектив, может быть, на слух знакомый, Шаман Джангл. Ну вот решил больше поглубиться именно в такую созерцательную музыку, которая именно атмосферу несет, скажем. Ну и, естественно, связи какие-то остались с музыкантами, и периодически даже, вот как ни странно, в джазовом проекте меня приглашали, By SoFM был такой, вот, то есть там играли соул, даже хип-хоп такое, и вот там тоже дудук пригодился. Хип-хоп с дудуком, Ваня, ты чул да, такое? Да, или драм-н-бас, то есть оно очень, как ни странно, очень гармонично сочетается. Вот, так что периодически, да, есть потребности, скажем, в этих инструментах. А памяшканне, дзе вы граеце, гэта вельмі важна, ну таму што вы казалі нават пра некую камернасць вашых выступаў, невялікая аўдыторыя, і дзе лепш гучыць, і дзе гучыць горш за ўсё. Ну, у нас, скажем так, не было больших площадок, но, собственно, сами инструменты и сама тематика музыки это и предполагает. То есть это часто музеи какие-то книжные магазины. Бывает, такое выступление было в торговых центрах, где проходят фестивали. Ну, скажем, это должно... И нават на открытом поветрі было, на фестивале. Да, было. Но... На открытом поветрі, напевно, цяжкавата граць там. Так. Ну так, там рассеивается, было звычайно патрэбна подгрузка. Але вось апошні раз мы гралі прастора такая, арт-прастора «Мёд» на Толбухіна ў Менску. Літаральна, пачакай, это было ўчора ці пазаўчора? Позавчора. І вось, і там само памяшканне вельмі добрую акустыку мае. І ну, як бы, конечно, важно само памяшканне, асабліва калі без падгрузкі граеш, бо бывае, ты прыходзіш і усе гукі яны як тонуць, ну, а у нас такі стыль акустычны, таму важна, каб, ну, пажадана памяшканне само разнавала ўжо так, ну. Имело, естественно, акустику, да, какую-то отдачу. И вот мы, да, позавчера играли, и, собственно, отличная была акустика, у нас не было никакой позвучки, но все прозвучало очень здорово. Ну и там спикер-клуб был, то есть люди выступали со своими лекциями, и мы вот в перерыве, чтобы разрядить, они немножечко... Крыху разгрузить. Да, да, и просто все очень были, в общем, в восторге, даже, мне кажется, на бис созывали, но мы так и не решили, потому что все-таки надо им говорить больше, то есть надо уступать. И я не ведаю, як табе, Глеб, але мне вельмі падабаецца тут акустыка, вельмі так. Ну, все да. компактно адгукаецца. Ну, у вас. Все гэта дзякуючы каму? Мне вельмі падабаецца. Так, вам. Вось, таму дзякую яшчэ раз. А вось цікава, калі з Владзімірам размаўлялі, Владзімир такую фразу сказаў, што Глеб, можа, неяк пракаментуе, што Владзімир больш ён кампазітар, і гэта цікава, так? І ён не марыць стаць музыкам-віртуозам. Ну, так. Так. А вось Глеб не цікав. Ну, вось просто Владзімир сваю пазіцыю неяк акрэсліў. Глеб, вось ваше стаўленне да гэтага. Хочацца ўсё больш паглыбляцца і потым разам з Гаспарянам, напрыклад, выйсці на сцэну.
Ну, скажем, профессионально хочется расти, но то скорее, понимаете, можно профессионально расти в техническом плане, то есть, но если ты играешь много нот и очень быстро, это не значит, что это будет привлекательно и хорошо. То есть тут скорее дело во вкусе, то есть развитие вкуса, внутреннего чувства. То есть, как, опять же, Джован Гаспарян сказал, что если музыкант не умеет импровизировать, значит, он не настоящий музыкант. Вот я полностью с ним согласен, и вот именно такая музыка, такая тема позволяет именно соприкасаться с импровизацией, то есть вести вот эту тему, атмосферу куда-то, и это очень нужен внутреннее как бы слышание, куда ты ведешь эту мелодию и так далее. То есть скорее тут вот это развитие, я думаю, идет, и эта концепция подходит, ну, в этом плане, да. А далей невядома, як там яшчэ будзе, так? Ну, у нас, на жаль, уже часу не так шмат. А куды будзеце рушыцца далей? Ну, вось вы год разам, што далей? Ну, вось зараз мы уже пачалі пісаць, ну, адпісваць, скажем, матэрыялы, дарэчы, пачалі з песняў. Вось, і плануем гэта аформіць альбо у 2 ці нават больш міні-альбома нейкіх, можа, канцэптуальных, альбо у паўнавартасны альбом, вось, альбо падзеліць інструменталы з песнямі. Мы яшчэ не вырашылі, вось зараз адпісваем матэрыял. Ну і спадзяюся, гэта нешта прэзентуем, можа быць, вось па восені, вельмі спадзяюся. Ну, будзем чакаць. Будзем чакаць, пакуль будзем чакаць восень, давайте паглядзім, што там зноў прыдумаў наш вясёлы Александр Карэнман, а потым зноў вернемся ў студыю. Друзья, мы сегодня решили поговорить на весеннюю тему, а именно проверить, насколько хорошо люди помнят самую известную песню про весну из своего детства. Песню про крылатые качели. Давайте проверим. Помните ли вы песню про крылатые качели? Мы проверяем. В юном месяце апреле. Что было дальше? Звенели качели. Слушайте, у нас флешмоб. Продолжите песню. В юном месяце апреле. Да. Все понятно. Вы слушаете музыку без слов. Ну и бывает иногда. Ну не сегодня. В старом парке тает снег. Помните? Нет. И крылатые качели начинают... Давайте гадать, что они могут начинать. Начинает, наверное, кататься. И крылатые качели начинают кататься. Хорошая песня. А вы можете продолжить песню «В юном месяце апреле»? Не помню. А вы? Меня весна. Что вы хотите? Как для вас весна в этом году? Я с севера гостья, поэтому здесь для меня весна. Там еще нет. А где вы на севере В живете? Мурманской области. А что вы тут делаете? Кому приехали? Подружки? Сестре. А, так у вас вечеринка сегодня, да? Ну, что будет? В юном месяце апреле, Не знаю. что в старом Даже не парке тает... снег. У нас получилось. В юном месяце апреле. В старом парке тает снег. Спасибо. Как весна вам в этом году? Нормально, хорошо. Гуляете, несмотря ни на что. Будем гулять, да, неважно. Проверка на весну. Знаете ли вы продолжение? В юном месяце апреле. Когда ты знала? Давайте вспомним. В старом парке. Что-то происходит. Тает Знаете, снег? да, молодцы, вы справились. Давайте, где там 5? 5 баллов. 5? Давай 5. Ты, да? Молодцы. В юном месяце апреле. Это единственное, что я знаю. В юном месяце апреля что-то... А там дальше так, там всю песню так. О, тает снег. Где может таять снег? Давайте гадать. Тает снег, может, на улице. Сужаем пространство. Нет, не на улице-то, по-моему. В квартире? Нет. В юном месяце апреля в моей квартире тает снег. В морозилке ложится. Там обычно... Я не помню. Смотрите, в старом. No, В старом месяце уже. В юном месяце апреля, в старом. В чем? Я сейчас чувствую себя Кем? блондинкой. Все нормально, все нормально. В юном месяце апреля, в старом. Смотрите, что в городе такого интересного, где может лежать снег дольше, чем в остальных местах? Тут такие звездочки. В старом парке. В юном месяце апреля в старом парке тает снег.
Тает снег, давайте пятюню, мы справились. Да. У нас сегодня весенний вопрос, продолжите песню в юном месяце апреле. Я не знаю, как В юном месяце апреле, в старом парке, что? я вырос на другой музыке, На какой? на разной. Ну, на какой? Вот такая вот, давай, песня про весну, на которой ты вырос. Вот самая весенняя песня из твоего детства или из твоей юности. Ты знаешь хоть одну песню про весну? Нет. А вот есть, слушай. В юном месяце апреле в старом парке тает снег. И веселые качели, крылатые качели начинают свой разбег. Позабыто все на свете, сердце замерло в груди. Только небо, только ветер, только радость впереди. Только небо, только ветер, только радость впереди. Взлетая выше ели, не ведая преград, крылатые качели летят, летят, летят. Детство кончится когда-то, ведь оно не навсегда. Станут взрослыми ребята, разбегутся кто куда. Но пока мы только дети, нам расти еще расти. Только небо, только ветер, только радость впереди. Взлетая выше ели, не ведая преград, крылатые Качели летят, летят, летят. Ну как? Прикольно. Детство кончится когда-то, ведь оно не навсегда. Станут взрослые ребята, разбегутся кто куда. Так и я сейчас разбегусь и домой. На сегодня все. Пока. Дякую вялікі. Нешта Глеб нам хотел распавесці крыху так літаральна пару словаў, так, про эту Так, композицию. это азербайджанская мелодия, очень известная в Азербайджане, естественно. Мы решили взять за основу эту мелодию и сделать как бы свое видение, свой аккомпанемент придумал Владимир. Вот. И такое мы сделали инструментальную. Изначально это была песня. Вот, она очень популярна в Армении, в Турции, но вот мы решили тоже свою версию видения сделать, поэтому вот это, ну, оригинальная, это не наша импровизация, а оригинальная мелодия. Ну, так, але насамрэч, ну, мы таксама тут крыху імправізуем. Я яшчэ ў пошуку, але мы штораз яе крыху па-рознаму граем. Дзякуй, хлопцы, што завіталі да нас, знайшлі час. Таму шчасця вам не толькі ў барабаны, але ў жыцці і па ўсім. І таксама, канешне, каб вашы мары ўсе спраўдзіліся. І міні гэтыя альбомы, і вялікі, і канцэртаў шмат публікі, і новых пошукаў, і знайсці сябе.
Дякую. Вось, і вам дзякуем узаемна, і вам яшчэ новых цікавых выданняў вашай перадачы. Дякую. Развітваемся з тэлегледачамі, ну а вы, калі ласка, сыграйце нам. Колькі яшчэ знямоглым нагам глебу таптаць. Колькі яшчэ самотнай душы чагосьці шукаць. Вясёлай душы чагосьці чакаць. Эй! Колькі яшчэ знямоглым нагам глебу таптаць. Колькі яшчэ самотнай душы чагосьці шукаць. Вясёлай душы чагосьці чакаць. Колькі яшчэ